Як пракаментуеце заяву бацькі Анжэлікі Мельнікавай выдання «Наша Ніва»? Калі гэта праўда, што Анжэліка знаходзіцца ў Беларусі жывая, здаровая, я магу сказаць, што гэта мы радыя, што яна жывая, што з ёй усё ў парадку, што яна здаровая. Гэта першая эмоцыя, гэта першыя думкі, якія прыйшлі мне ў галаву, калі я прачытаў гэтую навіну, што бацька пацвердзіў, бо сапраўды доўгі час мы нават не ведалі, ці жывая яна, дзе яна знаходзіцца. І калі ёсць ужо зразумелая нейкая больш-менш інфармацыя, гэта шмат што пацвярджае, што вось чалавек жывы і з ёй усё ў парадку. Гэта першая думка, першы тэзіс, які прыйшоў у галаву. Арцём, вы працавалі з Анжэлікай, вось калі вы пабачылі гэтыя скрыншоты, фота, нібыта зробленыя ў Менску. Ну вось тут некаторыя выданні лічаць, што гэта фэйк, некаторыя, што гэта сапраўдныя здымкі. А як вы мяркуеце? Ці пазнаеце Анжэліку? Ведаеце, я тут не эксперт, тут хутчэй журналісты-расследавальнікі, спецыялісты могуць даваць нейкія ацэнкі. Зразумела, што яна падобная, але што тычыцца тэхналогіяў, штучнага інтэлекту і іншых рэчаў, мне складана каментаваць. Але адзінае, што магу пацвердзіць, што каманда Народнага антыкрызіснага ўпраўлення перадала дадзеныя скрыншоты ў адпаведныя польскія органы, каб яны ўжо даследавалі гэта больш сістэмна, каб даць ацэнку, адзнаку таму, што там на гэтых фотаздымках знаходзіцца. Бо я, напрыклад, не магу даць пацверджанне, ці то даць, ці не, бо не з'яўляюся ў гэтай галіне экспертам. Вас не засмучае ўвогуле фармулёўкі, якія гучаць у выданні з вуснаў бацькі Анжэлікі Мельнікавай пра тое, што ён яе даўно не бачыў, што ён меркавана думае, што яна знаходзіцца ў Беларусі разам з унукамі, што апошні раз ён размаўляў з ёю узімку, што яна звоніць да яго з засакрэчанага схаванага нумару, ну і гэтак далей. Ну, зразумела, гэта выклікае такія падазрэнні, да, гэта выклікае некаторыя думкі, але агулам хутчэй за ўсё вось па гэтых фотаздымках, па гэтых фактах, які кажа бацька. Канчаткова паўтаруся, хацеў бы зазначыць, што Анжэліка Мельнікава, яна таксама з'яўляецца грамадзянкай Польшы, і польскі бок, польская дзяржава можа зрабіць запыт у дачыненні да беларускіх уладаў, да рэжыму, што з яе грамадзянкай, ці сапраўды яна знаходзіцца на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. І вось дачакацца афіцыйнага адказу па гэтаму пытанню, бо пакуль сапраўды гэта ўсё, ведаеце, вось такія хтосьці штосьці дзесьці сказаў, а вось афіцыйнага пацверджання, афіцыйнай пазіцыі, у тым ліку польскага боку, які праводзіць расследаванне, польская пракуратура праводзіць расследаванне па крымінальнай справе па артыкулу 189 незаконнае ўтрыманне чалавека, гэта вось факты. Калі Анжэліка Мельнікава супрацоўнічае з беларускімі спецслужбамі альбо знаходзіцца пад кантролем беларускіх спецслужбаў, ці вы лічыце, што беларускі бок можа даць такі нейкі разгорнуты альбо які-кольвек адказ польскаму боку на такі запад з польскай пракуратуры? Ну, давайте пачакаем. Пакуль, ведаеце, гэта мы пераходзім у бок спекуляцыяў, да? Вось калі то, калі не. Давайте дачакаемся. Калі не дадуць адказ, ці дадуць адпіску, ну вось з гэтага будзем сыходзіць. Так, зразумела, што рэжым можа нічога не адказаць. І гэта такое развіццё падзеяў можа быць. Але я бы ўсё ж такі заклікаў трымацца афіцыйных крокаў, афіцыйнай пазіцыі, як дзяржаўных органаў Рэспублікі Польша, які займаюцца правядзеннем расследавання, так і, магчыма, з боку рэжыму, на тэрыторыі якога знаходзіцца Анжэліка Мельнікава. Арцём, акрамя таго, што знікла Анжэліка Мельнікава летась, мы ведаем, што з рахунку фонду «Беларусь Ліберты» была знята сума каля 150 тысячаў еўраў, якая ў тым ліку мелася прызначацца для кіберпартызанаў. Ці ў вас, у каманды Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, вось за гэты год з'явілася нейкая дадатковая інфармацыя, дзе могуць быць гэтыя грошы, на якім рахунку, куды яны пайшлі?
Не, у нас няма ніякай інфармацыі, бо доступ да рахунку мелі менавіта кіберпартызаны, і больш інфармацыі можа быць у іх. Мы ніякага доступу да гэтага не мелі і даведаваліся шмат што, так і як і ўсе астатнія праз медыа. Таму больш інфармацыі могуць валодаць кіберпартызаны менавіта. Беларусы, в прынцыпе, мы журналісты таксама задаемся пытаннямі досыць такімі відавочнымі. Калі журналісты, напрыклад, выдання «Наша Ніва» дазваніваюцца ўсё ж такі да сваякоў Анжэлікі Мельнікавай і выцягваюць нейкую інфармацыю пра яе, чаму альбо што перашкаджае ейным калегам, то бок зніклай спікеркі, у тым ліку чальцам каардынацыйнай рады рабіць тое самае? Нічога не перашкаджае. Пытанне палягае на тым, што журналісты займаюцца расследаваннямі, чальцы каардынацыйнай рады не займаюцца журналісцкімі расследаваннямі. Зразумела, што мы спрабавалі ў свой час выйсці на сувязь як і з мужам Анжэлікі Мельнікавай, з яе блізкімі, роднымі, але гэтага не атрымалася ў свой час. Вось калі зараз журналістам атрымалася, гэта вельмі добра, бо яны займаюцца той працай, якой журналісты і займаюцца. Таму я лічу, што калі ёсць людзі, якія разумеюць, як гэта лепш зрабіць, каб не было ніякіх думкаў наконт таго, хто гэта робіць, ніякіх рызыкаў для гэтых людзей і у тым ліку для бацькі Анжэлікі Мельнікавай, я думаю, што гэты падыход можа быць. Таму казаць, што гэтым павінны займацца ўсе чальцы каардынацыйнай рады, мне падаецца не зусім зразумелым. Калі казаць пра каардынацыйную раду, мы ведаем, што гэты орган запісаны ў некаторых дакументах заходніх дзяржаваў, калі пералічваюць структуры беларускіх дэмакратычных сілаў. І сама Анжэліка, калі была на пасадзе спікеркі, была ў замежных дэлегацыях, сустракалася, напрыклад, са старшынёй Еўрапарламенту. Ну, скажем так, была заўважная асоба. Вось вы цяпер з'яўляецеся спікерам каардынацыйнай рады. Калі вы бачыцеся з замежнымі палітыкамі, ці яны вас распытваюць пра тое, што адбываецца з Анжэлікай? Па-рознаму. Па-рознаму часам задаюць гэтыя пытанні, часам не. Гэта залежыць хутчэй ад тых палітыкаў, якія асабіста былі з ёй знаёмыя. Зразумела, іх турбуе яе лёс, таму такія пытанні ёсць. Але на кожнай сустрэчы, зразумела, гэта не ключавая тэма. Павел Латушка асведчыў, што чальцы каардынацыйнай рады праходзілі як сведкі ў справе знікнення Анжэлікі Мельнікавай, дапытвалі у тым ліку гэтых сведкаў. Як зараз адбываецца гэты працэс? Якія апошнія адказы атрымалі з пракуратуры? Павел Латушка прыходзіў да нас у эфір раніцай з Белсатам, апавядаў нейкія падрабязнасці. Што вы можаце распавесці? На якім этапе зараз гэтая справа? Чаму ўсё ўпіраецца ў пытанне месцазнаходжання Анжэлікі Мельнікавай, а не ставіцца пытанне нейкім чынам па-іншаму? Апошнія навіны, якія былі афіцыйны адказ, той, які агучыў гаспадар Павел Латушка ў эфіры ранішняга шоу Белсату, што яна праходзіць як пацярпелая ў справе па артыкулу 189 крымінальнага кодексу Польшы незаконнае ўтрыманне чалавека. Вось гэта апошнія афіцыйныя навіны, якія могу пацвердзіць, распавесці. Іншай інфармацыі ў мяне няма. Чаму не ставіцца пытанне іншым чынам? Гэта хутчэй пытанне да афіцыйных органаў Польшы, у першую чаргу пракуратуры, але мне падаецца, яны ведаюць, як ім лепш весці расследаванне і якія пытанні ў першую чаргу ставіць, каб даведацца, каб дайсці да сутнасці пытання і расследаваць гэтую справу. Спадар Арцём, калі увогуле браць біяграфію Анжэлікі Мельнікавай, мы ведаем, што яшчэ перад 20-м годам яна была намесніцай гендырэктара канцэрну «Кока-кола», прадстаўніцтва «Кока-кола» ў Беларусі. На вашу думку, на вашу ацэнку, улічваючы той рэжым, які пануе ў нашай краіне, ці можна было быць на такой пасадзе, не маючы даху ад спецслужбаў, не маючы нейкай супрацы з КДБ?
Ну, гэта зноў мы заходзім на поле спекуляцыяў. Я не ўпэўнены, што абавязкова мог быць дах з КДБ. Я думаю, што, магчыма, нейкія кантакты былі, безумоўна, але наколькі яны былі глыбокімі, наколькі гэта была супраца сістэмная, гэта зноў поле для спекуляцыяў. Я разумею, што гэта вельмі часам цікава паспекуляваць на розныя тэмы, звязаныя там з тым, што адбылося, але я бы ўсё ж таки прапанаваў базавацца на фактах. Я думаю, што шмат што мы зможам з вами даведацца, я спадзяюся, калі будуць раскрыты архівы КДБ. Вось тады, канешне, зразумела, мы будзем ведаць, ці супрацоўнічала яна, з якога часу, як гэта адбывалася. Але пакуль мы не ведаем, не бачым гэтых дакументаў даволі сакрэтных, гэта ўсё будзе размова вось на ўзроўні магчыма так, а магчыма зусім інакш. Гаспадар Артём, ёсць расследаванне нашых калегаў з выдання «За інсайдер». Мы ведаем пра сувязі Анжэлікі Мельнікавай з агентам КДБ, нават з супрацоўнікам спецслужбаў, спадаром Лабеевым. Ведаем пра яе агульныя падарожжы на рознага кшталту курорты на Шры-Ланку. Што вы пра гэта ўсё думаеце? Гэта можна адмаўляць і казаць, што гэта спекуляцыя? Не, я не кажу, што гэта спекуляцыя, але мы не ведаем кантэкста, як гэта адбывалася. Ці ведала Анжэліка Мельнікава, што гэта супрацоўнік выведкі і КДБ, ці не ведала, якім чынам гэта адбывалася. Мы, паўтаруся, шмат што не ведаем. Вельмі проста скласці некаторую інфармацыю і выкласці карцінку, якая нам бачыцца. Але ўсё ж таки я бы рэкамендаваў сыходзіць з фактаў, канкрэтных фактаў. Да, гэтыя сустрэчы былі, гэтыя паездкі былі, але ці ведаем мы, які кантэкст гэтых сустрэчаў? Ці ведала яна, што ён супрацоўнік КДБ? Ці гэта быў проста, як кажуць, вось гэта гісторыя пра мядовую пастку? Шмат што нам невядома. І вось тут мы заходзім на вось гэтую тонкую грань вось гэтых размоваў, я паўтаруся, у нейкай ступені спекуляцыяў. На дадзены момант ёсць зразумелая афіцыйная пазіцыя польскай пракуратуры, дзе ёсць крымінальны артыкул 189, і ёсць расследаванні журналістаў, якія дадаюць вось гэтай гісторыі шмат якога кантэксту. Але гэта не поўная карціна, з якой можна зрабіць цалкам 100% адназначны вывад. Мы ведаем, што прадстаўнікі беларускай апазіцыі падвяргаюцца пераследу як з боку рэжыму Лукашэнкі, гэтак і з боку Расеі. Прытым, паводле некаторых іншых прыкладаў, спецслужбы варожыя дастаюць нават прадстаўнікоў апазіцыі ў нейкіх дзяржавах, якія маюць прыязныя стасункі з Масквой. Ведаем таксама, што Анжэліка Мельнікава, яшчэ будучы тут, ездзіла у прыватнасці на Кубу, дзяржава, якая вельмі прыязная Крамлю. Ці тады у вас гэта, у вашай каманды не выклікала падазрэнняў? На той момант мы не ведалі, што яна ездзіла на Кубу, яна не справаздачвалася наконт гэтай паездкі. Таму тут хутчэй магу сказаць, што гэта магло выклікаць нейкія пытанні, але гэтай інфармацыі у нас на тот момант не было. Потым, калі ўжо расследавальнікі шмат што выкрылі, зразумела, конечно, калі мы трошкі раней ведалі тыя краіны, у якіх яна была, гэта магло выклікаць больш пытанняў, але хацеў бы зазначыць, што яна двойчы праходзіла паліграф. Пасля аднаго з гэтых паліграфаў яна расплакалася, збегла і праходзіла яго па-іншаму. Тут не ўзнікаюць дадатковых пытанняў? Не, зразумела, што па-рознаму чалавек эмацыйна гэта мог праходзіць. Гэта не такая простая працэдура, але так, з іншага боку, спадар Азараў паведаміў, што яна прайшла гэты паліграф. Не давяраць яму на той момант падставаў ніякіх не было. Спадар Артём, з аналітычнага пункту гледжання, калі мы глядзім вось гэтыя скрыны, якія былі апублікаваныя на акаунце сілоўні ў Менску,
На вашу думку, навошта вось гэтыя фота, там, ці мы не ведаем, ці гэта фота, ці гэта нейкая містыфікацыя, яшчэ няма дакладнага тут вердыкту, навошта яны ўвогуле з'явіліся ў публічнай прасторы, і ці не ёсць гэта супадзеннем тое, што гэта адбываецца акурат тады, калі вызваляюцца палітвязні, калі Джон Коул прыязджаў у Менск? Ну вось, як мы кажам, зноў мы заходзім на гэтае поле спекуляцыяў, але хацеў бы зазначыць, што менавіта ну вось сёння, да, там ці праз некалькі дзён фактычна будзе афіцыйны год, як знікла Анжэліка Мельнікава, былая спікерка каардынацыйнай рады. Таму я думаю, што, як кажуць, супадзенне не думаю. Артём, яшчэ такое пытанне, ну, напэўна, практычнае. Калі ўсё ж такі Анжэліка Мельнікава ў Беларусі, як цвердзіць ейны бацька выданню «Наша Ніва», чаму яе ніхто не бачыў? І калі бачыў, чаму ніхто пра гэта нідзе яшчэ не паведаміў? Ну, мусіла дзесьці з'явіцца гэтая інфармацыя. І калі з'явіліся гэтыя фотаздымкі, вот проста ў адкрытую, ну, ці гэта не чорны піар гэтай сілоўні, ці гэта ўвогуле, што гэта ўсё значыць? Складана казаць, паўтаруся, гэта вельмі такая сапраўды гісторыя амаль узроўню містыфікацыі, але калі глядзець, так паспрабаваць разгледзець больш дэталёва, выглядае так, што гэта не зусім проста гэта мацоўня праводзіць чорны піар, хутчэй гэта спланаваная акцыя, спланаваны зліў, каб прадэманстраваць, што вось Анжэліка Мельнікава жыва, што яна ў Беларусі, што яна трэнуецца, займаецца спортам. І я думаю, каб падагрэць цікавасць да знікнення Анжэліка Мельнікавай праз год, як гэта сапраўды адбылося. У чых гэта інтарэсах, ну, хутчэй, з майго пункту гледжання, ў інтарэсах рэжыму, але з іншага боку, гэта дэманстрацыя таго, што яна як мінімум жыва, што з ёй як мінімум усё ў парадку з фізічнага пункту гледжання. Мы не ведаем, можа яна знаходзіцца пад кантролем і яе проста вывезлі, як, напрыклад, у свой час Пратасевіча прадэманстраваць, што ўсё ў парадку. Тут зноў заходзім на поле спекуляцыяў. Таму я тут больш не хацеў бы вось гэтым займацца, але так ці інакш хацеў бы зазначыць, што тое, што такія здымкі з'явіліся менавіта зараз, і яны дэманструюць, што яна як мінімум жывая і што яна на тэрыторыі Беларусі, гэта дэманстрацыя таго, што ну, вось, хутчэй за ўсё рэжым напамінае нам вось праз год з яе знікнення, што вось яна была і што яна зараз у нас.